Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як заўсёды, вядзем нашыя трансляцыі са студыі Еўрарада, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачайце, троху хвалююся, у нас сёння гістарычны дзень, гістарычная падзея. Да нас нарэшце дайшоў кіраўнік аддзела ідэалогіі галоўнага райвыканкама нашай роднай Беларусі, галоўны чыноўнік беларускай вертыкалі Сергей Миколаевич. Сергей Миколаевич, добрый день. Прывітанне. Бачите, вы вырашылі так вот, все ж таки, чтоб я так расслабіўся, не вельмі быў напружаны, вырашылі так стварыць такую атмасферу размовы без гальштука. Так, нават по-беларуску буду сёння размаўляць з вами. Вот бачите, не тыпова. Бачите, что адбываецца, якія змены нас ідуць, і самое галоўнае, прыйшоў не адзін, прывёў з сабой свайго паплечніка, можна сказаць, свайго не сабутыльніка, свайго, можна сказаць, вот чалавека, які падтрымлівае яго ва ўсім у яго ідэалагічным змаганні з ворагамі і з сябрамі, таксама блогера Дарогу. Всім прывітанне, хлопцы. Ну ты, блин, так мне прадставіш, што мяне расстраляют за такое злое. Хто тебе расстраляе? Ты же памятник уже фактично. Хто тебя расстраляе? Лічбавы. Сергей Миколаевич, который все ж таки больше нам близкий, як Михай Зуй, але я так пакуль что працягну такой коротко, але одним пытанням нашу гульню, что нібыта вось все ж таки чыноўніка, а мы так любим ваш образ чыноўніка на вашем канале с вашим коллегам. Як вы, вот с пункту гледжання чыноўніка, оцениваете тую, ну, можна сказаць, феноменальную падзею, знакавую падзею, якая адбывалася на мінулым тыдні і скончылася ў нядзелю у Беларусі? А вы про выборы, хутчэй за ўсё. Ну, што ці былі яшчэ нейкія падзеі? Якія ж яшчэ могуць быць падзеі? Это ж чарговая элегантная перамога. Слушайте, ну, каб я Сергеем Миколаевичем адказваў, конечно, я б тут рассыпался і елей бы лил на гэту падзею. А калі мы хачымзуем, дык я, конечно... А давайте мы так вот поделим. Спачатку чыноўнікам вот так адказ. Не хапае для адказа чыноўніка моего паплечніка Миколая Сергеевича. Мы ж з ім как два полушария, разумеете, і між гэтымі полушариями іскра высекается. Полушария, которая вот ниже пояса. Да, вот вам бы все опустить, понимаете, выше, уберите выше. Ну, да, это очевидная победа, к сожалению, какой-то невысокий и не символичный процент. Мы предлагали, чтобы сделать хотя бы 88,8, как бы знак бесконечности, понимаете? А эти 86, я даже не запомню, сколько там этих процентов. 87, 86 и 80, что-то там 2. Ну, вот эти все, кому нужны эти десятые? Нужно кругло, нужно одним мазком побеждать, понимаете? Знак бесконечности, причем подвоенный. Подвоенный, 88,8, это идеально, то бок бесконечность не предел. Вось дэвіз наступных выбораў. А калі Михай Зуй, ну, трошки сумнавата было так глядзець на все гэтыя нават крыжовыя заклікі галасаваць датэрмінова, все гэтыя беляшы і 150 грамм коньячку, якія мужчыны уздымалі, типа, вот мы проголосовали, вот позволили себе за 9 рублёў купили беляшы і коньяк. Трохи сумнавата, конечно, что, ну, з краіны такое робіцца, і ўжо такое ровная, як рязка і трясіна, ўжо нішто не скалыхне, хвалю не падыме. Вось. Пішуць нам гэтаму чыноўніку вялікі рэспект ад грамадзян Беларусі. Так что, Дарога, а твае ўражанні, калі мы ўжо там закранули гэтыя палітычныя тэмы, надзённыя, актуальныя, хаця якая з гэтага палітыка, ну тым не менш, вось якія твае ўражанні было? Слухай, я разумею, ты мог, конечно, поехать на рыбалку и увогуле как бы не заўважыць, что там адбывалася. Ну, гэта так і здарылася. Я як бы не вельмі сачыў, не сачыў з некалькіх як бы прычынаў. Першае, ну, як мы за мяжою і не маем права нават фармальна галасаваць, то это стоять за плотом и подглядывать, а чым там дети балуются. Это як бы першае, як бы раіць. Добра, что не это самое жаночую лазню подглядывать. Ну, можно и так. У тебя тут сёння, я так гляжу, ты заражены там на адпаведны тон размовы. Дык вось, як бы з аднаго боку, з іншага боку, як бы штосьці раіць, рэкамендаваць людзям, якія ўнутры з гэтым усім сутыкаюцца. Ну, як бы
А што мы можам параіць? Людзі самыя вырашаюць гэта, ну, яны з гэтым сутыкаюцца там. І таму я як бы не вельмі сачу. Адзінае, канешне, я тут згодны з Сергеем Миколаевичем про тое, што профуканы патэнцыял. Вот столькі было знатных фрікаў на гэтых выбарах. Канешне, быў патэнцыял, каб я нават штосьці заўважыў, каб там вот с этой дуляй, там якую-нибудь там Гайдукевич, там дулю, там нейкую яшчэ там сваю частку, надзьму, там гумовую, там хадзіў по праспекце, там ці штосьці яшчэ там, Сыранкоў, каб там эты там гіпсавы там бюст Сталіна з сабой насіў, там Канапацкая там правіла бы ў лазні, там нейкія там датэрміновае голае саванне, там і так далей. Ну можна было, такі цырк уродаў, што ну можна было. Ну бачыш, як бы не дацягваюць. Вот што азначае чалавек-купалавец, ось тут сидіць, а што там вот такія пагарэлага тэатра, ну як бы вот не дацягну. Ну просто вот не того ўзроўня у іх супрацоўнічаюць у камандзе выпускнікі аддзела, не, та самая факультэта масавых мерапрыемстваў, Цякін там называецца. Ну абсолютно. Фестываль трэба рабіць, фестываль, да? Да. І качілі гэтыя саломы. Але Михась, вот колькі вот вы выказаў буквально за одну хвіліну, але колькі ідэй, можна сказаць, таких ну гарачых, якія можна сапраўды цэлую выбарчую кампанію і перамогу адразу сабе гарантаваць. Ну бачыш, Сергей Миколаевич на мяне таксама ўплывае, не толькі я на яго. Это перекрестное паление. Да, тут як бы як дыфузія металаў адбываецца. Шляхетнага металу, ну і чыноўніцкага. Вось як бы тут ідзе дыфузія. Ну, конечно, да. Тут что с надзьмутымі нейкімі часткамі цела Гайдукевич, что голосование у лазні Канапацкая, это, конечно, таких вот, ну, это просто бетонные, железобетонные такие вот магчымасці. Не дацягнули яны до 88,8, да вось гэта бясконцасць. Ну гэтым магчыма мудры пасыл вашего правадыра, што ён показвае, пасхалачку такую закінуў, што ёсць да чаго імкнуцца і што далей-то будзе. Вот мы імкнемся за дело на наступны сезон, да? За мудрым правадыром. Так, абсолютно, новый сезон. Так что я думаю, что яны за нами усімі пільна сочаць. Я думаю, что яны сабе натуюць усе гэтыя ідэі. Так что можна спадзявацца, будзем спадзявацца на лепшае і на весялейшае. Михась, але тут як вот да ўсё ж таки чыноўніка звярнуўся, узгадаў Сыранкова Валера, і там быў такі момант, калі той же самы вот Сыранков, як сапраўдны, ну я не знаю, такі вот мацёры, махровы чыноўнік прапанаваў прэзідэнта перайменаваць у старшыню, сказаў, то надо ж Ленина вот ни в коем случае закапывать нельзя. Гэта ж таки для беларусаў знаковая фигура. Он Белоруссию, как что он там создал, придумал там что-нибудь так. Вот вам бы такого вот третьим яшчэ у кампанію, а? Ну, мы можем... Ці можа быть образ яго вот узять вот. Коммуниста такого. Ну гэта да, не хапае фрыка, потому что уже і все звыклі на нас, что ну зразумела, які мы нам трэба новыя, конечно, кадры. Я так разумею, что гэта кратыўшчык, новы кратыўшчык, вось про надзьмутага Гайдукевича, гэта класныя планы прыёма. Дарэчы, а ты думаешь, что нема такой задумы у Лукі? Вось гэта Сыранкова мець. Там же все гэтыя фрыкі таксама яны выконвалі, напэўна, такую задачу, каб на іх тле Лукашенко выглядаў больш адэкватным. Это, ведаеш, это як вось гэта старая завядзёнка у дзяўчат, калі хочаш пазнаёміцца з хлопцам на танцах, бяры з сабой непрыгожую сяброўку. І ты на яе тле будзеш выглядаць там папросту каралева балю. Я думаю, што і Лукашенко таксама іх збіраў з такім пасылам, што вот на тле Сыранкова, который які Сталін, які старшыняк, да ну, ужо лепей хай ты Лука сидзіць. Разумееш, вось такі пасыл. Я думаю, что там цудоўна разумеюць вот сілу гэта цырка уродаў. Так что да, трэба вам спяшацца. Трэба спяшацца, пакуль яшчэ можна на гэтым
Я, дарэчы, нездарма узгадаў вось гэта Сыранкова з яго гэтым Ленінам, які вот Беларусь создаў. Адначасова там выступіў Гігін про тое, што трэба дэнацыфікацыю краінаў Балтыі правесці. То есть вот чалавек, у якога русский мир у галаве, які там РНЕ, вот это все дела, то есть, но как бы у России гэта другое, там вот это нормальное, там как бы все, а вот там все остальные, там Беларуси, у Балты, гэта денацификация. И я до чаго, аккуратнее, ну так супало, что аккурат у гэтыя дні на фоне вось гэтых трэшавых заяў вы вярнуліся ў эфир со сваім YouTube проектом «Хрусь и пополам», где аккурат такі, что? Якая основная мэта? Ламаем стэрэатыпы разам, распавядаем на аснове фактаў, як насамрэч выглядае сітуацыя, разбіваем вось гэтыя шаблёны і рускамірскія вось гэтыя наратывы, которые нам накідваюць сёння. І я скажу, што мне асабіста вельмі цікава не толькі як Сергей Миколаевич пра нешта дазнавацца, і як Михасюзую, тому што я шмат не ведаю, у шмат якія рэчы для мяне просто, адкрыццём з'яўляліся і такія натхняльныя рэчы про Беларусь, про гарадочкі беларускія, про беларускіх нейкіх дзеячаў, про якіх, я думаю, у мяне такі вельмі парахоўныя веды. І таму калі сябры вы глядзіце гэтыя выпускі, то ён там не грае здзіўлення. Какой игры, ребята, вы што? Дарэчы, это самое, Валера быў у нас раней, калі яшчэ першы сезон быў, мы з ім гаварылі пра гэтую вашу праграму, тады без вас прыйшоў, всю коўдру на сябе цягнуў, то зразумела. Нарэшце вот вы у нас ёсць тут у студыі, і я вярнуўся трошки ў гісторыю, увогуле да пачатку. Якім чынам ён вас на гэтую склізкую дорожку зацягнуў? Хіба узгадаеш гэта першае спатканне, як вы упершыню сустрэліся? Я не памятаю, просто было запрашэнне, я нават не памятаю, ці сутыкнуліся мы, можа трэба прыдумаць нейкую гісторыю прыгожую, як... Я прапанаваў сустрэцца ў кавярні, мы пасядзелі, паразмаўлялі за жыццё. Чаму яму? Ідэя ж якая яшчэ вельмі важны момант, які мы прасоўваем і ў першым сезоне прасоўвалі, і цяпер ідэя ў тым, што нам трэба размаўляць. Вось глядзі, якая сітуацыя. До 20-го года я асабіста, я не ведаў, хто такія купалаўцы. Вось, да прыкладу. Гэта была нейкая частка такой Беларусі, которая жила сама... Скажи, что ты ў Купалаўскі тэатр не хадзіў? Не быў. Я і ў нацыянальнай бібліятэцы не быў там. Слухай, я жыў сваім нармальным там гарадзенскім жыццём, сваім гарадзенскім сусветам, мне хапала. Што яны там уздыхалі, там, вот, там купалаўцы, яшчэ там штосьці. Гэта нешта шло паралельна. І гэта я не абесцэньваю. Я про то, что Беларусь, насамрэч, гэта як вось як Кудовіч сказаў, архіпелаг, гэта розныя паралельныя сусветы, якія далёка не заўсёды перасякаюцца. Той ж самае Міхась кажа, што ён, штосьці для яго абсалютна новае. Я для сябе там купалаўцаў адкрыў у 20-м, хаця вядома ж у нацыянальным маштабе гэта супер там важная з'ява. Але я неяк асобна жыў. І у Хрусі пополам мы спрабуем будаваць гэтыя масты на гэтым архіпелагу паміж рознымі выспамі, знаёміць людзей, распавядаць людзям пра што вось такая Беларусь. Мы не кажам, што так, вы там дзесьці, вы не такія, як мы, значит, вы не беларусы, давайте мы поделимся, мы свое гетто, мы тут будем любіць тут вот свайго Каліновска, Богдановича. І ўсё ж таки ты запрашаў купалаўца Міхася Зуя, ці ты запрашаў чыноўніка. І гэта вельмі важны момант, тому што незалежна ад таго, наколькі сёння жарсці кіпяць, наколькі мы не любім адзін аднога, але мы ўсё адно рана ці позна прыйдзем да дыялогу. Пра гэта, што вельмі паказальна ў часе суду над сабой гаварыў гаспадар Беляцкі. Ён якраз гаварыў, калі яго асудзілі ўжо, ён у сваім, Алесь Беляцкі у сваім апошнім слове ён казаў пра тое, што ўсё адно нам давядзецца рабіць гэты дыялог. Чалавек, который толькі што вось гэтыя людзі кінулі за краты, асудзілі на шмат гадоў, но ён настолькі наперад думае, мяне гэта вельмі моцна захапляе, і я цалкам падзяляю ягоную думку, што нам все адно давядзецца размаўляць адзін з адным. У нас шмат гледачоў,
которые, ну, умоўна назовем чырвона-зялёныя беларусы. Але пры гэтым не азначае, што яны там не любяць Беларусь. Ну, попросту, ну, яны не вельмі задумваюцца, яны жывуць на нейкай сваёй утульнай выспе і так далей. І яны таксама для сябе адкрываюць, што вау, оказывается, у нас такое ёсць. Ну, так это круто. Разумееш? Михась, вось, дарэчы, у нас я некалькі разоў размаўляў з Маляванычам, і ён кажа мне, шчыра, кажа, табе прызнаюся, вось Маляваныч нават дзесьці перашкаджае жыць актору Александру Ждановичу. Ну, тому что вот вобраз так вот он как бы прыклеіўся, і ён вымагае нейкага адпаведных паводзінаў, якія, можа быць, троху розняцца з паводзінамі і ўвогуле тым, што казаў бы актор Александр Жданович. У вас такога няма? Я маю на увазе, ну вот вам хапае Чынчынчэнова. Вы там чыноўнік, вы там вот в образе, а тут вас у гэтым образе запрашаюць яшчэ ў адзін праект. І думаеш, а чаму я не магу пайсці туды, як Михай Зуй? Можа быть, нават не як купалавец, а просто вот як чалавек. Ну, для мяне была відавочная ідэя і зразумела, менавіта такая ідэя ўзяць полюсы чалавека, які вельмі далёка ад беларускай культуры і гісторыі, то бок Сергей Міклавіч, ён вельмі далёка. Ім эта беларуская культура нікуда. Это для его все вот, далей за я не веду каго, далей за Саладуху ён не ўспрымае беларускую культуру. І мне падаецца, менавіта цікава такі кантраст было пабачыць вось рэпетыцыя будучая нацыянальная дыялогу. Ну а як нам размаўляць адзін з адным? Ну вось як? Мы ведаем, як адзін аднаго абвінавачваць. А як нам размаўляць? Ну, а гэта табе патрапіўся чыноўнік, які гатовы слухаць. А тыя чыноўнікі, якія сядзяць там зараз, яны не гатовыя слухаць, яны не гатовыя прымаць. Ты паслухай, што табе заяўляюць как бы рты гэтых чыноўнікаў, прапагандысты. Тур, Воскресенскі, ніякага дыялога з ніякімі збеглымі гэтымі нацыяналістамі. Слухай, ёсць упоратыя, а ёсць неупоратыя. Таму што вазьмі нават вось Білпол апошнім часам тлумачыў, як яны здабываюць сакрэтную інфармацыю. Ім працягваюць людзі зліваць, которые знаходзяцца ўнутры сістэмы. Там ёсць нармальныя людзі. Ёсць людзі, которые не тыя, не гэтыя. І хто хутчэй да іх мазгоў і душы дабярэцца, ну, той мае шанец іх схіліць на свой бок. Вось і ўсё. Мы змагаемся за душы беларусаў. Ну. Добра, давайте про другі сезон. Ўсё ж таки, дзякуючы чаму другі сезон склаўся? Я так бачыў па тваіх словах, па тваіх вачах, пасля таго, як першы сезон закончыўся, што, ну, как бы было такое адчуванне, што другога можа і не быць. Можа, я памыляюся, і гэта было запланаваны перапынак такі, ці як яно ўсё было? Ну, слухай, ну мы у беларускім варушніку мы ўвесь час жывем як апошні дзень. Нема такого, што вот у нас на 20 гадоў і мы пілім гэтую тэму. Ну, нема такога. Як бы, і таму і стараешся і рабіць гэта, як, ну, вось, як выкарыстаць напоўніцу гэтую магчымасць. Ну, атрымаецца далей, класна. Не атрымаецца, ну мы зрабілі, што маглі. І я не быў упэўнены, што штосьці атрымаецца. Мне ввогуле быў варыянт, як бы, альбо я еду там на заробкі на будоўлю за акіян, альбо у нас ёсць яшчэ магчымасць там штосьці. Я ўжо быў там у Філадельфіі, якраз працаваў там таксама. І як бы альбо мы спрабуем штосьці рабіць, калі з'яўляецца магчымасць. З'явілася магчымасць, ну круто, давайте рабіць разам. Як бы мне вельмі радасна, што мы захавалі наш творчы невялічкі, але баявы творчы калектыў. Вельмі класны калектыў. У нас ёсць жаданне рабіць гэта далей, і мы б хацелі рабіць это, ну, як бы на больш пастаяннай аснове без такіх перапынкаў. Ну, таму што ў гэтым ёсць нейкая, ну, мы бачым нейкае развіццё, але як гэта будзе, ну, не ўсё ад нас залежыць. Як ідзе выбар тэмы? Вы ўвогуле, як чалавек, вот вы прызналіся далёкі ад усяго гэтага, нейкім чынам, можа, самі прапаноўваеце, ці там пагаджаецеся, што дарога прынясе? Я все соглашаюсь, киваю, да, хорошо. Ну, ты ж і раскажы, ты ж і сваё прыносіш таксама. Я просто трошки, можа, адаптую свае рэплікі пад лексікон Сергея Миколаевича, але самі тэмы для мяне падаецца, што было б наадварот, вот цікава, чалавек, які далёкі,
вот аккурат такі прынёс бы, я про это нічога не ведаю, давайте вот что-нибудь вот патлумачыце і мне заодно. Слухай, ну про гэта вось, мы прыносім Міхасю, а на Ютубе Сергей Миколаевич прыносіць тэмы якраз. Вось у гэтым як бы паварот. Другі сезон то і адрозніваецца ад першага тым, што ўжо з таго боку до нас прыходзяць людзі, кажуць, так а як выглядае сітуацыя. Якраз Сергей Миколаевич тут як бы вось эту гармонію захоўвае, ён прыносіць гэтыя тэмы ўжо. Тут атрымалася трохі эвалюцыя у параўнанні з першым сезонам. У першым сезоне наогул ж Сергей Миколаевич не прымаў ўсё, што кажуць, это чалавек, ён яго як бы трохі зневажаў, а ў другім сезоне зразумеў, што без дыялогу няма як, і трэба ведаць, калі працаваць з Беларусю, а ён працуе з Беларусю па легендзе, трэба даведацца, што такое Наваграда, што такое Скарына і так далей. Ну, таксама ёсць заўсёды элемент экспромту. На 100%, да прыкладу, я не ведаю, што будзе гаварыць Сергей Миколаевич. За кошт таго, што ён адаптоўвае, плюс гэта яго там інтанацыя, міміка, я его, калі у нас там адбываецца гэты дыялог, я сижу часам, да ладно, что тут сказаць. То есть там вот на 100% няма. Таму мне здаецца, з гэтага пункту гледжання таксама цікава глядзець вось, і пераносіць на рэальнасць, як насамрэч мог бы адбывацца гэты дыялог. Магчыма, вось гэта элемент нечаканасці экспромту. Дарэчы, я хацеў бы адразу звярнуцца да ўсіх наших слухачоў і гледачоў. Калі ласка, ёсць ужо на Ютубе першы выпуск другога сезона праграмы праекта «Хрусі пополам». Бачна? Не бачна? Вось я тут адкрыў, адразу бачыце, трошку праматаў, каб было, каб чыталася «Хрусі пополам». Ну, карацей кажучы, спасылачка, наўпроставая спасылачка ёсць у апісанні, якая нашага эфіра на сайце Еўрарадыё, таксама яно падшыта да нашай размовы на Ютубе. Ну вот так гэта выглядае прыблізна ўсё, заходзіце. Ну тут яшчэ варта дадаць, што сябры, вось Зміцер паказаў мой канал, але калі вы хочаце раней глядзець на некалькі дзён выпускі, то вядома ж, заходзьце на YouTube канал кампаніі «Будзьма беларусамі», бо мы робім гэта разам з «Будзьма беларусамі» сумесна, і там гэта з'яўляецца найперш, з'яўляцца выпускі запланаваны, што па чацвергах, а у мяне уже там трошки пазней. Таму заходзьце, подписывайтеся, ставце падабайкі, пішыце каментары, тому что творчы калектыў чытае гэтыя каментары і адкрыты таксама да рэакцыяў. Вот, магчыма, гэта паўплывае на выбар нейкай з тэм наших таксама. Я так зразумеў, што няма такого прапісанага канкрэтнага сцэнара. Вот як вы у Купалаўскім працавалі, вам там ўсё даюць канкрэтныя паперкі, Пінігін стаіць над душой, сочыць, каб не дай Бог там і інтанацыя, і коскі там былі там, дзе трэба. А тут экспромт наша ўсё. Ну не зусім, ўсё ж такі сцэнар ёсць абсалютны. Ён просто часам дапрацоўваецца, і, як кажуць, апетыт прыходзіць падчас ежы, і вось падчас здымак просто хочется некое словцо вернуть, каб трошки уколоть партнёра. Вось, дык што, гэта на імправізацыі тут не выйду. Вось. Хотя хочу сказать, что и Купалаўскім таксама хапала імправізацыі ад сябяціны і вельмі дзіўных беларускіх слоў, дарэчы. Не забыў на мой слов, калі мой калега актор забыў слова адчуванні, і ён сказаў: няўжо прынц не ашчушчае? І калі гэта са сцэны Купалаўскага тэатра, гэта было незабыўна. А вот адкуль это вот ашчушчэнне ніче, да? Там таксама глядзяць купалаўцаў. Ну я уяўляю сабе просто что-нибудь там класіка ідзе, якая-нибудь там две души, а вы пачынаеце ад сябяціну вместе. Да, это не приветствуется. Но бывает, все в житті бывает. Но, але тут, все ж таки, тут же ж не толькі забаўляльны контент, тут же ж, як это, адукацыйнай мэтай ёсць. І тут ужо трэба по пэўным рэльсам ісці, рэйкам. Перад стрымам раіўся яшчэ з адным чальцом наша творчая калектыву, ці захоўваць ягоную ананімнасць альбо не, і як бы
мне карціць пахваліцца вот таксама яшчэ вот, хто ўваходзіць у наш калектыў, але я ему паабяцаў, што я адкажу, ну, скажу, хто гэта, калі запытаюць. Калі не запытаюць, то не скажу. То калі ты хочаш ведаць, хто... Конечно, хочу ведаць. Я тебе минулый раз пытаўся, хто ў вашай камандзе. Ты сказаў, что ну там вот люди у нас ёсць. Ну, адзін з здабыткаў і непарушны столб наша творчая калектыву, гэта Тимоха Кудович, это просто the best of the best, і гісторык, і папулярызатар беларушчыны, і, канешне, Хрусі папалам быў бы немагчымы без яго. Болей за тое, я скажу зараз тое, чаго нават Сергей Миколаевич не ведае. Мы ж спачатку, калі яшчэ задумваўся Хрусі папалам, мы сустракаліся з Тимохам удвох, у той же самай кавярні, там абмяркоўвалі як і што, і гэта менавіта ён прапанаваў увесці другім персонажам якраз чыноўніка, і вось тады мы загаварылі пра Сергея Миколаевича. Вось, так што Тимох супер, вельмі рады, што ты з намі, это просто. І гэта чалавек, который піша сцэнары, мы разам з ім абіраем тэмы, абмяркоўваем, накідваем нейкія факты, разгоны, што куды дадаць, але асноўную такую сцэнарную працу робіць Тимох, і гэта, канешне, просто супер. Ось, дарэчы, я і хацеў удакладніцца, то есть роля Тимоха, ну, столб, слуп, там, ці яшчэ што, бетонны, гэта зразумела, але, то есть, атрымліваецца, што тыя тэмы, якія не ўмяшчаюцца у ягоную праграму, ён как бы дае вам так па... Не. Гэта ніяк не перасякаецца з ягонымі іншымі актыўнасцямі. Гэта асобны праект, вось асобная наша вось дзейнасць, і мы сумесна з ім выбіраем тэмы. Вось літаральна напярэдадні мы размаўлялі там, вось цяпер он рыхтуе 2 сцэнары на чарговыя выпускі. Вось, і гэта такое, ну, вельмі творчы працэс, і вельмі крута, калі у творчым калектыве збіраецца людзі не толькі вось, ну, аматары, але збіраецца там прафесійны акцёр, збіраецца прафесійны гісторык, прычым гісторык не проста, вось, который там вось даты, а з такім шырокім кругаглядам, дзе можна і сучаснасці дадаць, каб это не была папросту лекцыя па гісторыі, але культуралогія, беларусазнаўства туды можна дакінуць. Штосьці я там ему прапановую, ужо як там як блогер, як журналіст, і вось гэта сумесь вось такая агульная. Вось гэта і ёсць Хрусь папалам. Это сумесь акторскага майстэрства і талента, блогерскага досведу і папулярызатара гісторыі і гісторыка. І гэта яшчэ не все з нашага калектыву, але пра іх не скажу. То есть ты вот так расцягваеш там на наступную праграму, як трэба спытаць, хто здымае. Добра, давай тады вернемся больш канкрэтна да, ну, от сезон распачаўся, і распачаўся менавіта зваротам да пагоні. Чаму? Сергей Миколаевич, чаму пагоня не дае спакою? Чаму вот гэтую менавіта тэму выбралі першай для вось старту новага сезона? Ну, чаму першы, тут я не скажу, могу просто павангаваць. Не ведаю, ну, мне падаецца, што такая вельмі для мяне не супярэчлівы вобраз абсалютна, але у сучаснай Беларусі, геаграфічнай Беларусі, гэта вобраз, які раздзіраюць, які надзяляюць нейкімі такімі ўжо уласцівасцямі негатыўнымі, і што вельмі важна іх разбураць неяк. Вельмі актуалізавалася тэма і пагоні апошнім часам, і вось гэтых нападак усё больш агрэсіўных рускамірскіх. Цяпер вось гэтыя прапагандысты афіцыйныя, яны ж нават не хаваюць вось гэтых рускамірскіх наратываў, калі там гладкая ў інтэрв'ю з Верамейчыкам называе там это там нацысцкая тряпка, там яшчэ там штосьці, это там польскія там гербы і так далей, польскі Каліноўскі там і так далей. Это ніякі не беларус, прапаганда ўжо выйшла наперад за сістэму адукацыі. Яны цяпер падцягваюць яшчэ сістэму адукацыі, якая пакуль што яшчэ шмат у чым застаецца беларусацэнтрычная ўнутры Беларусі. Яна працягвае яшчэ
з рыпеннем, але выхоўваць беларускіх грамадзянаў у слушным разуменні, але яе падцягваць вось гэты саюзны падручнік па гісторыі, который рыхтуюць, і это будзе з выключна расійскімі наратывамі. Прапаганда яна ўжо гэта апрацоўвае, ўжо гэта робіць. Тое, што она кажа, наўпрост пярэчыць тым падручнікам, якія яшчэ застаюцца ў беларускіх школах, пакуль што застаюцца. Вось, яна ідзе як бы наперад. Яны актуалізавалі гэтыя нападкі. І нам вельмі важна пра вось такія слупы, пра гэткія вехі нашы, як бы казаць, як бы сёння расстаўляць кропкі над «і». Рабіць гэты дыдактычны, па сутнасці, матэрыял, который ніяк навіна як бы апублікаваны і састарэў, а гэта тое, што можна і ў якасці аргумента там у размове са сваімі блізкімі паказаць, прывесці прыклад. Вось гэта мы цяпер робім. Мы супрацьстаім вось гэтай прапагандзе. І у нас жа цяпер адбываецца вельмі шмат сюра, якога, як бы, в прынцыпе, не патлумачыш. Як так здарылася, што у нас, напрыклад, ненавідзяць пагоню, а пры гэтым пагоня афіцыйна мае статус гісторыка-культурнай каштоўнасці ў Беларусі. Як можна саджаць за тое, што з'яўляецца афіцыйна ў цяперашняй Беларусі каштоўнасцю? Тое, што яна знаходзіцца на гербах шэрагу гарадоў. Заязджаеш у Лепель, 20-й год, у нас мы выкарысталі відэа якраз з 20-го года, дзень горада ў Лепелі, людзі ідуць, афіцыйныя святкаванні, ідуць са сцягам, з пагоняй. Это наши мары, можно сказать, что люди вот там, и это все официально отбывается. И одночасово за эту погоню, за след однолепки меркавана з пагоняй, а за след однолепки, который застаўся на машине человека, там у его пачынаюцца праблемы, калі ён перасекае беларускую мяжу. Вось у нас адбываецца гэты сюр з-за того, что вось эта расейшчына, она напала на яшчэ прабеларускія асновы, которые яшчэ пакуль што захоўваюцца ў Беларусі. Я просто прыгадаў, калі пачуў пра Акудовіча, што ён мае там дачыненне ці мог, і адразу прыгадаў і той скандал, які быў паміж, там, скажем, у літоўскім грамадстве, у пэўнай яго часткі, там прэтэнзіі яны там да Акудовіча, які дакладней да яго, да яго выказванняў, якія ён зрабіў з адной праграмы, там не спадабалася ім. А тут вот і праграма прысвечаная пагоні, а тут же ж таксама как бы не могуць падзяліць, і мне казалі, што асноўныя там как бы прэтэнзіі з боку Літвы да пашпарта Новай Беларусі, это таму што герб пагоні на ім. Пры гэтым яны забываюць, што пагоня нават у сучаснай гісторыі Беларусі, у найноўшай, мела афіцыйны статус, і як бы не пераскочыш праз факты. Гэта ёсць. Ёсць бяда ў тым, што там мы суседзьмі адзін пра аднаго, можа, недастаткова ведаем, і в гэтым плане, спадзяюся, таксама будзе хрусі папалам карысны, у тым ліку нашым суседзям, і літоўцам, і палякам, і украінцам таксама. Шмат каментароў прыходзіць з Украіны таксама. Калі Кулеба заяўляе там, што частка беларускіх гарадоў гэта там украінскія і так далей. Сидзіш, думаеш, боже, вы што, все пазвар'яцелі? У нас тут нам бы разабрацца з гэтым рускім мірам, а не ваяваць з суседзьмі. Я для сябе, напрыклад, гэта тлумачу тым, што у нас на сённяшні дзень няма беларускай нацыянальнай дзяржавы. За гэта мы з нашымі суседзьмі не можам размаўляць на роўных. Умоўна кажучы, калі Цімох Акудовіч выказвае, як вось з беларускага пункту гледжання выглядае сітуацыя з пагоняй, а з літоўскага боку, напрыклад, цэлы інстытут гісторыі альбо там міністэрства культуры, вага несуразмерная. Я думаю, што усе гэтыя праблемы з нашымі суседзямі знікнуць, калі мы ўсё-такі даможамся і здолеем збудаваць нацыянальную дзяржаву. Мы тады з усімі дамовімся. І у нас не будзе ніякіх вось гэтых пытанняў, за якіх мы будзем сварыцца. Мы все да гэтага прыйдзем. Папросту на сённяшні дзень мы пакуль што ў розных вагавых катэгорыях. Глядзі, вось адказ, как бы там адказ не адказ, но трошку спрачаюцца з табой з нагоды таго, што там школа яшчэ там троху стараецца нешта захаваць і гэтак далей. Таці Барт піша: школа яшчэ стараецца? Не, Каліноўскага нават партрэт паказаць нельга. Я прыгадаў, што буквально днямі наткнуўся на інфармацыю пра тое, што
са сцяны гістфака БДУ знішчылі пано з выявай Кастуся Каліноўскага падчас нібыта рэстаўрацыйных работ. Ну ладно, гэта там дзеянні, рэакцыя ўзгаданага рускамірца Гігіна. Вадим, вы думали, мы про вас забыли? Мы про вас забыли, но вы сами про сябе нагадываете, які рэагуе на гэта знатно. Но он еще кое-где в университете остался. Можем подсказать. То есть вот она, реакция, деяние. Вот тебе пишут люди про то, что отбывается в школе. Вот что отбывается на гістфаку. Слухай, по-перше, я не хочу спрачацца, асабліва калі чалавек піша гэта знутры Беларусі. Ну, ему лепей бачна, напэўна. Але пры гэтым мы ведаем, нават калі браць тыя ж самыя рэпрэсіі, калі і цяпер вось прыходзяць навіны пра звальняюць, судзяць аднаго настаўніка, другога, трэцяга, то это азначае, што ёсць яшчэ людзі сумленныя, якіх цяпер, канешне ж, вычышчаюць максімальна з сістэмы адукацыі. Гэта праўда. Цяпер гэта ўсё знішчаюць, вычышчаюць. Вось. Ну, шкада, калі гэтых людзей застаецца мала, альбо зусім нема, альбо настолькі мала, што там хтосьці не заўважае. Ну, такая рэальнасць наша, і мы можам тут альбо сядзець і плакацца папросту, альбо ствараць нейкі альтэрнатыўны прадукт і даваць доступ да яго усім беларусам, незалежна па які бок мяжы яны знаходзяцца. Вось это яшчэ адзін важны момант, з якім я хацеў агучыць у часе нашай размовы. Вельмі важна сёння, вось там адвечнае пытанне, дык а што рабіць? Вельмі важна ствараць беларускі прадукт, незалежна ад таго, па які бок мяжы знаходзяцца ягоныя атрымальнікі. Бо ведаць пра беларушчыну важна і ўнутры Беларусі, і па-за яе межамі таксама, каб людзі, якія з'язджаюць, таксама не забывалі пра свае карані, каб яны не былі абыякавыя да сітуацыі ўнутры нашай краіны. Гэта ўсё магчыма толькі тады, калі мы ўсведамляем сябе нейкай адной супольнасцю. Адной супольнасцю, то бок беларусамі. А што такое Беларусь? Што нас знітоўвае? Гэта наша мова, гэта наша гісторыя, гэта наша культура, гэта нейкія агульныя нашыя каштоўнасці. І, можна сядзець, папросту плакаць і казаць, што, там знішчылі, і Гігін там знатна сказаў. А можна не здавацца. Пакуль чалавек не здаўся, то немагчыма назваць яго пераможаным. Ён-то гаворыць гэта як такі змагар са стажам. Але, Міхась, вот як вы лічыце, з дапамогай культуры, з дапамогай такіх вось дзесьці навучальных праектаў ютубаўскіх можна ўсё ж таки дагрукацца, змяніць неяк, вярнуць? Безумоўна. То бок, я не думаю, што, умоўна кажучы, песня ці фільм могуць змяніць сітуацыю ў Беларусі палітычную. Я думаю, што не. Але калі зараз не рабіць падмурак для будучыні і не змяняць, можа хрусці папалам уздзейнічае на 3 чалавек у Беларусі. Гэта, верагодна, можа быць. Але гэта людзі каштоўныя, і трэба, як кажуць, па крупіцам да людзей дагруквацца, трохі ажыўляць, каб трохі збіваць у іх з галавы гэты наратыў такі постсавецкі, не ведаю. Мне падаецца, што толькі культура гэта, яна можа дагрукацца да нейкіх там, да свядомасці, да сэрцаў. Я заўважаю, што апошнім часам, гэта ўсе заўважаюць, што людзі, стаміліся, правда, стаміліся ад палітыкі, ўжо ўсё хочацца дыстанцыю нейкую ўзяць. А там культура, гісторыя, гэта яшчэ такая зона, дзе, якая яшчэ людзям цікавая. Вось. І мне падаецца, гэта просто, гэта вельмі важна. Вельмі. Гэта немагчыма пераацаніць важнасць. Вось. Ну что ж, я яшчэ раз нагадываю ўсім пра неабходнасць падпісацца на YouTube канал Хрусі Папалам, можа быть, зайсці на
будьмо беларусамі, праз яго подпісацца, подписывайтеся таксама на YouTube канал Дарогі, бо хай трошку там пазней, але ўсё адно выкладывае гэтае відэа, і не толькі гэта, спадзяюся, будзе выкладываць, вернецца твоё і чорна-белае, адрамантуюць там, что там у тебя зламалі у піўніцы. Уже адрамантавалі, так что будзе ўсё. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, таксама ставьте свои подобайки. И на Чин-Чин Channel. Да. Конечно. Чин-Чин Channel подписывайся. Ну, як это не подписаться на Чин-Чин Channel? Ну, каб не сачыць за трендами, каб быть у курсе. Короче, чым больш подписок на наши незалежныя каналы рознай скіраванасці, таксама можна параіць і Тимоха Акудовича канал, калі ўжо на тое пайшло. Але калі для вас гэта бяспечна, калі для вас гэта небяспечна, то гэта ўсё глядзіце абавязкова без подписки. Таксама можна так гэта ўсё зрабіць. Дарэчы, я хацеў бы адзначыць не по нашай тэме, але вельмі мяне сёння по сэрцу так усхвалахвотнік Александр Новік, снайпер, і сёння будзе яго пахаванне у Броварах Кіеўскай вобласці адбывацца. Калі вы знаходзіцеся там, то калі ласка, далучайцеся, калі не ва ўкраіне, не далёка ад Бровароў, то можа быть просто узгадайте беларуса, годнага беларуса, добрым сэрцам, по магчымасці можа і пастаўце свечку. І на завяршэнне я хацеў бы, можа быть, таксама не по тэме. Михась, ці сочыце вы за тым, што адбываецца, хацеў сказаць, з купалаўскім тэатрам, а з другого боку я так зразумеў, что там ж толькі вот сцены засталіся, а тое, что там вот унутры гэта ўжо там не купалаўцы дзесьці, так, тым не менш сэрца баліць, вот так час ад часу там позірк кідаеце ў той бок, цікавіцеся, что там адбываецца? Я часам кідаю вока, але ніякіх таких ностальгічных эмоцыяў няма ў маім сэрцы. Я трошки кринжую, трошки шкада, што такі класны тэатр у цэнтры Мінска, куды ходзяць беларусы, і што ён ператвараецца ў нешта дзіўнае. Але самае галоўнае просто для мяне, як бы Купалаўскі тэатр сышоў з будынка на Энгельса 7. Ён сышоў у 20-м годзе. Ну, амаль там большасцю. То бок Купалаўскі тэатр дакладна зараз не там. Вось для мяне і можа для часткі беларусаў. Вось. Ну, напрыклад, я ведаю, буду удзельнічаць у гэтым. Напрыканцы сакавіка будзе тыдзень, калі купалаўцы, вольныя купалаўцы будуць у Варшаве паказваць спектаклі. То бок справа жыве. Вось. Дарэчы, я Чуба сустрэў днямі, ён мне казаў пра гэтую ініцыятыву. Пакуль дакладнай інфармацыі прынамсі ў мяне няма, але мы будзем трымаць вас у курсе, калі купалаўцы, вольныя купалаўцы будуць ладзіць тут вось такі фэст, што ли, тэатральны, ну такі міні-фэст, відаць, але тым не менш будуць паказваць яны розныя пастаноўкі. Мы абавязкова іх праанансуем, пакажам, чаго чакаць ад Хрусі пополам бліжэйшым часам і ад блогера Дарогі у тым ліку. Чарговы выпуск ужо у гэты чацвер, у наступны чацвер 3-й выпуск, і гэтак далей. Анонсік, можа быць, ужо не будзем гаварыць пра 3-й, 4-й, а у другім выпуску якую тэму, да якой звяртаеце? Я прапановую захаваць інтрыгу, таму што у гэтым ёсць магія. Паміж намі, пакуль нас ніхто не чуе. Паміж намі, скажу паміж намі. Не, сябры, гэта інтрыга, і заходзьце абавязкова чацвер, канал «Будзьма беларусамі», заходзьце, глядзіце, будзе стабільна, чётка і ачмурэнна. Добра, а яшчэ блогера Дарогі, чаго чакаць ад яго? Слухай, праводку адрамантавалі, як бы я зараз хацеў бы зняць адзін выпуск, а потым паглядзеў, ён занадта такі ўжо, ну, занадта негатыўны. Вось, і я яго ў апошні момант завярнуў. Цяпер пішу новы выпуск, ну і тое, што ў апошнюю сустрэчу я абяцаў, гэта не заглохла, трошки расцягнулся ў часе. Мой гімалайскі фільм, ён у працэсе ідзе, будзе класна. Там бачиш, якая сітуацыя, як бы, калі хутка, то можна было начыкаць і як бы выкінуць і все. А калі ўжо мінула столькі часу, то неапраўдана будзе. Цяпер папросту начыкаць і паказаць нізкаякасна. Цяпер я больш працую, ну, над якасцю, каб гэта штосьці было
То есть ты уже вырашыў Ладно. там не як travel-блогер, да, а уже так документаліст такі выступіць. Ну, на дакументалістыку там не хопіць матэрыялу, але гэта будзе файны трэвел. Я спадзяюся, што у нейкім сэнсе гэта таксама задасць нейкую норму для беларускага трэвел Ютубу. То ж самае, напрыклад, як Хрусь папалам задае сваю норму, вось гэта там магчыма дыялогу, магчыма вось гэта формаў асветніцтва, таксама як Чин-Чин Channel задае норму, нейкую планку задае гумару, як ввогуле можна гаварыць і смяяцца, вось гэтыя планачкі. І мне хочацца ўлезці ў гэтую прыгожую знатную кампанію са сваёй невялічкай планачкай па дарожжах. Я зразумеў, чаму ён вас далучыў да праекта. Карыстаецца, каб самому там улезці. Слухай, Беларусь настолькі стала блізкая, мы сталі ўсе на адлегласці выцягнутай рукі. І ад нас залежыць, ці мы хочам стукнуць чалавека, ці паціснуць яму руку. Сёння можна вось, там, з Лявоном Вольскім, з Міхасём Зуем, там, з рознымі абсалютна людзьмі, пра которых мы думалі, боже, это ж там, вот, там зоркі. Сёння вот, рэальна можна паціснуць руку літаральна вот, ось так. Одной рукой, а другой. Што гаварыць, калі можна нават пра цябе сказаць, вось ты у сваіх анонсах не сказаў пра свой еўратур, который у цябе будзе, і многія ж таксама глядзяць, думаюць, это ж, боже, это ж Лукашук со сваёй ідэяй X. Вось. А таксама ж можна будзе прыйсці і паціснуць руку. Разумееш, вось она наша класная Беларусь. Да, можна прыйсці і паціснуць руку 1 лютага Саарбрюкен, 2 лютага Эсен. У Эсене мы будзем разам з Александром Фридманом. Можа быць, Батуеў пад'едзе да нас у Саарбрюкен. Батуеў, мы памятаем, ты сказаў, што высек сабе гэтую дату дзесьці там у граніце, так што глядзі, не забудзьце. Вы які-нибудь анонс зрабіце тады ў такім з выпадку? задавальненнем. Значыць, калі Чин-Чин Channel, так я скажу хутенька, мы рыхтуем, гэта не хутка выйдзе, але рыхтуем серыял пра космос. Чин-Чины паляцець у космос. Я хочу это мы убачыць. самі мы так хочам уже з бластером пастраляць, па планетах палятаць. Карацей, гэта наша мара, а пакуль... Зорныя войны. Да, а пакуль мы засвойваем TikTok актыўна і танчым. І у нас хутка будзе мемны танец, вось што можна анансаваць, дык што з аднаго папулярнага фільма. Вось, на наш TikTok заходзьце, там смешна, там апошнім часам смешна і нармальна. Новы альбом калі чакаць? Новы альбом. Слухайце, гэта класнае пытанне. Гурт Зуі выпусціў альбом, я на усялякі выпадак скажу. Новы пакуль яшчэ не, але той, што выйшаў стары, яно натхніла на напісанне новых песень, і зараз просто хочам паездзіць, можа, у Польшы паграць, не можа, у Германії. Еўратур пачынаецца, Зуеў. Ці Зуёў, як правильно Пішыце, сказаць? калі ласка, хто-небудзь арганізуйце нам, калі ласка, Еўратур, мы можам. Все, мы... Колькі можна Доўгушава і Чарнуху запрашаць па Амерыцы, а Чин-Чынаў як бы не запрашаць. Не гадую. Ён першы раз паехаў, а Доўгушаў ужо там усе сцежкі стаптаў. Так, пора ўжо Чин-Чынаў запрашаць. Так што, шановныя спадары, арганізатары розных імпрэзаў і мерапрыемстваў у ЗША, Канадзе і паўночнай і паўднёвай Амерыцы, калі ласка, вось контакты прамыя маем, так што звяжам, выступім піар-агентамі за адсотак пэўны з дарогай. Дзякуй вялікі. Я яшчэ раз нагадываю, што з намі сёння ў студыі былі выдатныя суаўтары, сувядоўцы YouTube проекта «Хрусь і папалам», Валер Руселік і Міхась Зуй. Дзякуй вялікі, слухайце, глядзіце, подписывайтеся на ўсё тое, што мы вам казалі і пра што не паспелі сказаць, але галоўнае, каб это было беларускае, беларуска-арыентаванае і беларусацэнтрычныя праекты. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь. Жыве.